6 студзеня на небе з'яўляецца першая зорка. Сям'я сядае за святочны стол. Адзін з самых старажытных і мудрых абрадаў пачынаецца. Першая куця – багатая, сімвал дабрабыту і ўрадлівасці. Другая куця – шчодрая, да яе дадаюць смятану і масла, свята набірае сілы. Трэцяя куця – вадзяная, гатуецца на свята вадохрышча, простая, на саладжанай вадзе. Сёння, калі свет такі хуткі, традыцыі, як тры куці, нагадваюць нам пра вечнае, пра тое, што сапраўдная мудрасць жыве ў памяці, у шчодрасці сэрца і ў здольнасці бачыць святло нараджэння дабра у кожным доме, у кожнай сям'і і ў кожным з нас. Гэтыя тры куці – нітка, якая звязвае пакаленні. Праз іх мы вучымся галоўнаму – памятаць, дзяліцца, ачышчацца.